Аўтар трох асабістых зборнікаў, сотняў публікацый у калектыўных зборніках і перыядычных выданнях. Мікола Пракаповіч прэзентаваў сваю новую кнігу «Прытулак памяці». Кожны верш – гэта таямніца. Калі не перанясеш яе на паперу, твор не атрымаецца, разважае аўтар. Пішаш пра ўсё, што кранае, што хвалюе, што зачэпіць цябе эмацыйна ці, так сказаць, нейкай думкай. Калі гаварыць пра зборнік, то гэта хутчэй за ўсё сабранае. Ну, ёсць там нейкія новыя вершы, ёсць перапрацаваныя вершы, але это прытулак памяці ў першую чаргу для мяне самога. Я пісаў для сябе, збіраў для сябе. Але спадзяюся, што чытач, магчыма, знойдзе в гэтым прытулку памяці нешта сваё, нешта блізкае сабе, нешта патрэбнае, на нешта зрэагуе, адгукнецца ягоная душа. Тое, што аб'ядноўвае ўсе гэтыя выданні яго, неад'емныя. Ну і тое, што вот апошняя кніга называецца «Прытулак памяці», это, можа, недзе такі акорд ад душы, ад сэрца. Вот тое, што ён назапасіў, тое, што ён людзям сказаў, а сказаў ён хораша і гаворыць грунтоўна, з думкай, з такой вот зацятасцю, нават недзе упартасцю такой. Вот это неад'емнае, вот это сабрана ў прытулку памяці, каб не забылася, каб не страцілася. З вокладкі зборніка ўдумліва пазірае малады Мікола Пракаповіч, быццам углядаецца ў самога сябе. На першых старонках кнігі ўступная прадмова Алеся Каско. Даспадобы прыйшоўся гэты матэрыял. Хораша ўразіў, ён быў неспадзяваны, Алесь нічога не казаў, што збіраецца пісаць пра мяне. Але, відаць, ён адчуваў, што хвароба за плячыма, што ён падводзіў нейкія вынікі, і гэта было такое, магчыма, слова ўдзячнасці сябру. Паэт-лірык, паэт грамадзянскага гучання. Так пісаў Алесь Каско пра Міколу Пракаповіча. Ён не толькі гісторык у паэзіі, ён яшчэ добры лірык. Вось такое спалучэнне лірыкі, гістарычных ведаў і падавання разумення гістарычных падзей, оно вельмі каштоўна. Гэта рэдкі дар. Усе могуць пісаць пра гісторыю, усе могуць пісаць пра каханне, пра любоў, то есть это значыць быць лірыкам, але сумяшчаць вельмі годна, вельмі прыгожа гэтае паняцце цяжка, яму гэта ўдаецца. Мікола Пракаповіч з творчасцю не развітваецца, паспрабаваў сябе і ў ролі драматурга. Яго п'еса «Прытулак памяці» – гэта гісторыя вясковага народа, перададзеная праз асобу знакамітага рэзчыка па дрэве Мікалая Тарасюка. Ёсць задума і для новага драматычнага твора, але ж усіх сакрэтаў Мікалай Мікалаевіч не раскрывае. Кажа, каб не сурочыць. Але яна таксама нейкім чынам будзе звязана з вёскай, звязана, можа быць, нават і з Тарасюком. А ўвогуле это, канешне, нейкае абагульненне таго, што я ведаў, бачыў, чуў, чым жыў сам урэшце. На вечарыне не толькі чыталі вершы, але і спявалі. Скончылася імпрэза пад музычныя кампазіцыі на словы Міколы Пракаповіча ў выкананні народнага ансамбля песні «Спадчына». З'яна Мішчук, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».